На тэлеканале «Беларусь-3» навіны культуры. Вітаю вас! Сёння 12 верасня. І гэтым разам мы распавядзем, якія сюрпрызы чакаюць нас падчас фестывалю Юрыя Башмета ў Мінску. Пранансуем лепшыя перадачы тэлеканала «Беларусь-3». Пазнаёмімся са спрадвечнымі традыцыямі Іарданіі. А напрыканцы сустрэнемся з Ягорам Коневым, твор якога перамог у конкурсе сучаснай п'есы «Беларускі радыётэатр у 21 стагоддзі». Гэта і многае іншае ў межах нашай праграмы. Заўтра ўвечары ў белай гасцёўні палаца Румянцавых і Паскевічаў у Гомелі пройдзе канцэрт класіка на біс. У праграме прагучаць творы Верді, Штрауса, Гуно, Рахманінава і іншых сусветна вядомых кампазітараў. Кожны з твораў з'яўляецца сапраўдным шэдэўрам, а таму неаднаразова выконваецца на біс. У канцэрце бяруць удзел артысты абласной філармоніі Канстантин Гарошка і Вольга Кузьменка. Партыю фартэпіяна выканае піяніст Віталь Фамін. Якія вартыя ўвагі падзеі адбываюцца ў культурнай прасторы, даведаемся з матэрыялаў нашых калег. Убачыць балет можна не толькі ў тэатры. Выстава, прысвечаная вялікай балерыне Галіне Уланавай, праходзіць у мастацкай галерэі Савіцкага. Творы жывапісу, графікі і скульптуры расказваюць мовай выяўленчага мастацтва аб легендзе балета 20-го стагоддзя. Каля 70 твораў прывезлі з Расіі. Большую частку з іх стварыў мастак з Петербурга Васіль Братанюк, які асабіста быў знаёмы з многімі артыстамі савецкага балета. Балет – это духовная красота, физическое совершенство. Здесь очень много чувств непередаваемых. Вот. Моих более 44 картины. Здесь не только вот с Галиной Сергеевной. С Галиной Сергеевной есть 30 произведений, но здесь представлено 12. Вот. Но и те артисты, которые так или иначе задействованы были в тех сценических ролях, которые танцевала сама Галина Сергеевна. Наталья Михайловна Дудинская, великая балерина, знаменитейшая, воспитавшая таких прекрасных, известных всему миру артистов, как Барышников, Нуриев, Сережа Викулов и многих других. И писал ее с натуры несколько сеансов дома. У нее дома. А дома у нее квартира расположена, угол Невского проспекта, Маломорской улицы, весь второй этаж они занимались. Многія творы напісаны расійскімі аўтарамі спецыяльна для гэтага праекта. Сярод іх толькі адзін мастак з Беларусі, мінчанка Лідзія Яцукевіч. Убачыць выставу можна да 30 верасня. Тринадцатый міжнародны фестываль Юрыя Башмета пройдзе ў Мінску з 7 па 20 кастрычніка і прадставіць шэраг яскравых імпрэзаў. У прыватнасці, у нефарматнай музычна-тэатральнай пастаноўцы «Чорт, салдат і скрыпка», створанай паводле гісторыі салдата і іншых твораў Ігара Стравінскага, возьмуць удзел 3 неакцёры: журналіст і вядучы Владзімір Познар, рок-музыкант і паэт Андрэй Макарэвіч і сусветна вядомы скрыпач і дырыжор Дмітрый Циткавецкі. Спектакль, што пройдзе 12 кастрычніка, гэта геніяльная музыка ў выкананні першакласных музыкантаў, востры вершаваны тэкст Михаіла Успенскага, жывыя малюнкі Андрэя Макарэвіча, камп'ютарная анімацыя, відэа і светлавыя эфекты. Вяртанне артефакта, пра які пойдзе гаворка ў адпаведнай праграме, адна з найбольш значных і яскравых падзей у культурным жыцці краіны за апошняе дзесяцігоддзе. Навукоўцы лічаць гэты дакумент лёсавызначальным у развіцці правай і юрыдычнай думкі ў нашай прадзяржаве, духоўным сімвалам нацыі. Чарговы аб'ект даследавання праграмы «Артефакт» – статут Вялікага княства Літоўскага 1588 года. Глядзіце выпуск заўтра, а палове на 8 вечара на «Беларусь-3». Это закон, які апярэдзіў свой час. Таму ён і дзейнічаў. Вы ж падумайце, 16, 17, 18 і 19 стагоддзе. Там і канстытуцыйнае, крымінальнае, і грамадзянскае, і працэсуальнае. Там што пажадаеце, там усё ёсць, там усё можна знайсці. Заўтра ў канцэртнай зале «Верхні горад» з праграмай «Усё, што было» выступіць народная артыстка БССР Наталля Гайда. Яе канцэрты заўжды падзея. У заўтрашнім прагучаць рамансы і песні з рэпертуара Клаўдзіі Шульжэнка і Ізабелы Юр'евай. Як заўжды, у дуэце з Наталляй Гайдай вядомая піяністка Таццяна Старченка.
Выставачны праект «Архіў цела, цела архіва» ўзнік як яшчэ адна спроба пабудаваць лагічны ланцужок у досыць невывучанай гісторыі беларускай фатаграфіі 80-х-90-х гадоў мінулага стагоддзя. Адметнасцю фарміравання дадзенай экспазіцыі стаў калектыўны адбор работ пры ўдзеле маладых супрацоўнікаў музея Азгура. Яна ўключае ў сябе творы 19 аўтараў і дэманструе шырокі дыяпазон крэатыўных фотаграфічных практык да фоташопаўскай эпохі. Асновай выставы сталі фотаздымкі з папярэдніх праектаў «Ландшафт цела, цела ландшафта» і «Дыктатура цела». Фільм «Крышталь» рэжысёра Дар'і Жук, які Беларусь вылучае на суісканне прэміі «Оскар», увайшоў у праграму прэстыжнага лонданскага кінафестывалю. Дэбютная паўнаметражная работа беларускага рэжысёра будзе паказана 14 кастрычніка па-за конкурсам. Фестываль, што ладзіцца пад патранатам брытанскага кінаінстытута, пройдзе з 10 па 21 кастрычніка. Форум знаёміць з работамі як вядомых, так і пачынаючых кінематаграфістаў. Штогод у ім бяруць удзел каля 300 стужак з больш чым 50 краін. Дарэчы, «Крышталь» ужо ўвайшоў у тройку лідараў касавага збору мінскага відэапракату. Запрашаем вас заўтра на музычнае свята з удзелам Нацыянальнага акадэмічнага канцэртнага аркестра Беларусі пад кіраўніцтвам народнага артыста Беларусі Михаіла Фінберга. Салісты аркестра, заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Наталля Тамэла, Галіна Грамовіч, Руслан Мусвідас, Тацяна Глазунова і іншыя выканаюць неўміручыя шлягеры савецкіх часоў. Глядзіце канцэртную праграму з фестывалю «Залаты шлягер-2017» заўтра ў 22 гадзіны 15 хвілін на Беларусь-3. Сёлета ў трэці раз у межах міжнароднага форуму тэатральнага мастацтва «Тэ-арт» пройдзе школа «Тэ-арта». У праграме дзіцячыя творчыя майстэрні, абмеркаванне безбар'ернага тэатральнага асяроддзя, сустрэчы са знакамітымі асобамі, напрыклад, з вядучымі драматургамі сучаснасці Дароттай Маслоўскай, Паўлам Прашко, мастаком з Германіі Маркам Ламертам, лідарам накірунку ў сучаснай сцэнаграфіі, звязаны з візуалізацыяй прыродных з'яваў і стварэннем адметнага экасцэнаграфічнага асяроддзя спектакля і іншымі. Першыя мерапрыемствы школы адбудуцца з 14 па 16 верасня. А зараз прапаную пацікавіцца, якімі культурнымі падзеямі жыве замежжа. Група жанчын з Іарданскай даліны ашчадна захоўвае традыцыйныя спосабы афарбоўкі тканіны. Для гэтага вырошчваецца спецыяльная расліна, з якой і атрымліваецца натуральны прыродны фарбавальнік. Ружовыя, чырвоныя, блакітныя і зялёныя падушкі, сумкі і сарафаны – усё гэта набыло колеры дзякуючы нехімічным рэчывам. Фарбы падарыла сама прырода, а дакладней мясцовыя расліны. Спачатку у нас была праблема з атрыманнем сіняга колеру, паколькі ў прыродзе яго дае толькі індыгафера. Мы замовілі яго насенне ў Індыі і сталі вырошчваць тут. Цяпер спрабуем дамагчыся максімальнай яркасці. Іарданія адна з двух краін у арабскім свеце, дзе паспяхова вырошчваюць індыгаферу. Робяць гэта на ферме недалёк ад горада Гор-ас-Сафі. Работніцы кампаніі самі збіраюць ураджай, выкройваюць вопратку і змяшчаюць яе ў рондалі з рознымі фарбавальнікамі. Назіраць за іх працы прыязджаюць турысты з усяго свету. Дарэчы, іарданскі экалагічны брэнд быў створаны яшчэ ў 1999 годзе. У 2013 яго стала падтрымліваць ЮНЕСКО. Міністэрства інфармацыі абвясціла аб старце рэспубліканскага творчага конкурсу пад знакам года малой радзімы. Конкурс праводзіцца ў шэрагу катэгорый, у тым ліку рэспубліканскія друкаваныя СМІ, рэгіянальныя друкаваныя СМІ, рэспубліканскія электронныя СМІ, рэгіянальныя электронныя СМІ і іншых. Да ўдзелу прымаюцца матэрыялы, апублікаваныя ў друку, альбо тыя, што выйшлі ў эфір ці былі размешчаны на інтэрнэт-сайтах на працягу бягучага года. Іх варта дасылаць у Міністэрства інфармацыі не пазней 15 студзеня 2019 года. Ужо заўтра ў Мінску стартуе паказ дацкай дакументальнай стужкі «Венера» рэжысёраў Мате Карле Альбрехтсан і Леа Глоб.
Фільм упершыню быў паказаны беларускай публіцы сёлета ў красавіку на кінафестывалі «Паўночнае зянне». Паколькі карціна выклікала вялікую цікаўнасць у аўдыторыі, арганізатары вырашылі запусціць яе ў мінскі пракат. Аўтары «Венеры» зрабілі карціну, заснаваную на эратычных успамінах і разважаннях рэальных жанчын, якія прыйшлі на кастынг у Капенгагене. Неўзабаве праект ператварыўся ў сапраўднае навуковае даследаванне. Сёння ў Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў Рэспублікі Беларусь у межах месяца фатаграфіі ў Мінску разгарнулася выстава «Беларускае вяселле. Абрад, носьбіт, песня». Каля 60 фотаздымкаў, зробленых у 70-х-90-х гадах мінулага стагоддзя, прадстаўляюць традыцыйнае вяселле праз партрэты яго галоўных арганізатараў. Важным раздзелам праекта з'яўляецца дэманстрацыя фільма «Радзілавіцкае вяселле». 19 верасня ў межах выставы пройдзе куратарская экскурсія ад 26 да 85-годдзя з дня нараджэння беларускага этнамузыколага Зінаіды Мажэйка, адбудзецца рэтраспектыўны прагляд і абмеркаванне дакументальнай кінастужкі «Палескія вяселлі». Ягор Конеў, дацэнт кафедры замежнай журналістыкі і літаратуры Інстытута журналістыкі БДУ. Даўно вядомы сваёй схільнасцю да літаратурнай творчасці. Нядаўна яго п'еса «Танец з рапірай» перамагла ў конкурсе сучаснай п'есы «Беларускі радыётэатр» у 21 стагоддзі. Падрабязнасці ў далейшай размове. Вітаем, Ягор, і віншуем з перамогай у конкурсе «Беларускі радыётэатр» у 21 стагоддзі. Вы аўтар мноства кінасцэнарыяў і тэатральных п'ес, але ж радыёпастаноўка, на мой погляд, асаблівы і вельмі складаны жанр, дзе акцёраў не выратоўваюць візуальныя сродкі. Але ж для вас чым ён цікавы? Якраз тым, што за кошт адсутнасці візуальнага рада, толькі за кошт гуку, музычнага напаўнення, глыбіні акцёрскага маўлення, рэжысуры радыёпастаноўкі ствараецца у кожнага сваё ўяўленне, якое адпавядае аўтарскай канцэпцыі і з'яўляецца ўнутрана больш відовішчным, чым кінафільм або драматычны спектакль. Аўтары часта прызнаюцца, што тэма іх твораў абавязкова павінна адгукацца для іх нечым асабістым. Для мяне асабіста важным было тое, што ўжо амаль чвэрць стагоддзя Беларусь сябе пазіцыяніруе як спартыўная дзяржава. А вось што тычыцца творчага падмацавання, дык вось асабіста мне здаецца, яно ўяўляе сабой нейкую такую пустэчу. Спартыўная маладзёжная культура – гэта вельмі важная і цікавая частка нашага медыйнага ландшафта. Бо спорт, ён заўсёды непрадказальны, ён заўсёды дынамічны, у ім свае авантуры, свае дасягненні, перамогі, правалы, трагедыі. Спартыўная тэматыка вельмі прыгожа глядзелася б на сцэне драматычных тэатраў, і як мюзікл, і як нават балет. І я вельмі рады, што радыёканал «Культура» ідэі пастаноўкі радыёспектакля па маёй п'есе гэтую пустату нейкім чынам, хоць у нейкай ступені, запаўняе. Ведаю, што да напісання п'есы вас, як бы мовіць, падштурхнула кніга Руслана Васильева «Алена Бялова. Каралева перамог». Шчыра кажучы, мяне натхніла не сама кніга, а толькі кароткі эпізод, калі Алена Бялова расказала, што свой першы прыз я атрымала за першую перамогу ў сваім жыцці. Гэта быў фотоальбом у сірэневай вокладцы. З гэтай дробязі я павёў расповед, які, канешне, па-свойму далёкі ад рэалій. І насамрэч Алена Бялова звязала сваё жыццё з кампазітарам значна пазней. Такія дапушчэнні, яны даволі далёкія ад рэальнасці, але я таму і падкрэсліваю, што гэта мастацкі твор. Ён не абавязаны адпавядаць жыццёвым рэаліям, але ён абавязаны рухацца ў рэчышчы жыцця гэтай выключанай асобы. Гісторыя, што вы распавялі ў сваёй п'есе, адбывалася больш за паўстагоддзя таму. На ваш погляд, чым цікавая яна сучасным пакаленнем з іх новымі каштоўнасцямі? Конкурс быў абвешчаны у тым ліку і ў намінацыі «Моладзь і адвечныя каштоўнасці двухкроп'я. Сучасны погляд». Глава нашай дзяржавы неяк сказаў, што нашы медыі не жывуць другімі алімпійскімі еўрапейскімі гульнямі. Я падумаў, што трэба, канешне, будзе неяк актывізаваць студэнтаў на гэты конт, але нельга ж прыйсці і сказаць аўдыторыі: так, усе пішам пра спорт. Трэба самому паглядзець, якія ёсць асобы, на якіх трэба
накіроўваць. Адпаведнасць гэтай неардынарнай дзяўчыны з уяўленнямі аб спартыўнай прыгажосці і самай галоўнай перамозе ў жыцці, перамозе над самім сабой, спрычыніліся да таго, што я гэта вырашыў аформіць у мастацкі твор. Дзякуй, Ягор, і поспехаў танцу з рапірай у слухачоў. На сёння гэта ўсё. Глядзіце навіны культуры не толькі на тэлеканале Беларусь-3, але і на нашым YouTube-канале. Разам з намі будзьце ў курсе самых значных падзей. Да сустрэчы!